Аднойчы Honor выпусцілі сваю першую раскладушку. Это было ў 22-м годзе. Ось, дарэчы, быў час, мне нават крыху ўдалося пажыць з ёй. І вось колькі часу ўжо прайшло, а яны ніяк не могуць спыніцца. Гэта Magic V6, самая апошняя і самая топовая іх мадэль. Не хачу распадзяваць вам сухія характарыстыкі, не. Таму сабраў 5 цікавых фактаў. І факт першы звязан з белым колерам. Так атрымалася, што з-за таго, што белая версія V6 зроблена з больш лёгкага шклавалакна, яна адзіная з усіх колераў лягчэйшая, 219 грамаў. Астатнія колеры на 5 грамаў цяжэйшыя. Другі факт плавна вынікае з першага. У залежнасці ад колеру V6 зроблены з розных матэрыялаў. У чырвонай расфарбоўцы гэта экалагічная скура, у залатой і чорнай шклавалакно, а ў белай шклавалакно ў узрозню аэракасмічнай прамысловасці. Што б гэта не азначала. Факт трэці. Мадэлі ў белай расфарбоўцы не толькі лягчэйшыя, але і танчэйшыя. Ажно на 0,1 мм у раскрытым стане і на 0,25 у складзеным. Чацвёрты факт. Honor кладзе ў камплект чахол, а для раскладак, скажем так, гэта рэдкасць. Дарэчы, ўжо не першае пакаленне і з прадуманай падстаўкай. Ну і факт пяты. Пры сваёй тонкасці яны прымудрыліся абсталяваць яго крэмневым вугляродным акумулятарам на 6600 мАч. Ну, гэта як мінімум моцна.